Рэгістрацыя ўдзельнікаў на маштабны міжнародны конкурс пачалася яшчэ ў кастрычніку. Потым нацыянальныя паўфіналы і ўрэшце міжнародны фінал у Мінску. Напрыканцы мая ў сталіцы Беларусі за перамогу змагаліся 54 каманды маладых архітэктараў з 23 краін. Кожны з іх прадставіў праект мультыкамфортнага дома, які аднойчы мог бы размясціцца не абы-дзе, а ў адным з мікрараёнаў Брэста. У склад міжнароднага журы ўвайшоў і галоўны архітэктар Брэста Мікалай Уласюк. Удалось убедить организаторов конкурса, что у нас есть интересное предложение по созданию энергоэффективного жилого модуля, то есть такой комплексный подход к энергоэффективному планированию не отдельных зданий энергоэффективных, а целой группы кварталов. Мэта мерапрыемства навучыць будучых архітэктараў праектаванню аб'ектаў, якія могуць знізіць нагрузку на навакольнае асяроддзе і зэканоміць энергарэсурсы. Чаму ж дом мультыкамфортны? Таму што праекты прадугледжваюць для сваіх жыхароў цеплавы, акустычны, візуальны, модульны камфорт і нават камфорт здароўя. У мінулым годзе такі ж мультыкамфортны дом быў спраектаваны для сталіцы Казахстана. Па словах прадстаўнікоў Астаны, шмат ідэй са студэнцкіх праектаў ужо выкарыстоўваюцца на практыцы. Сегодня в Бресте разработан проект детального плана района Березовка, где, в общем-то, мы впервые запроектировали систему квартальной застройки таких кондоминиумов среднеэтажных, которые тоже можно было бы сегодня попробовать реализовывать и как энергоэффективное жилье. Першае месца ў выніку у каманды з Балгарыі, але можна спадзявацца, што многія з ідэй і рашэнняў удзельнікаў конкурсу знойдуць сваё месца ў варыянце канчатковай забудовы брэсцкага мікрараёна. Марыя Вячорка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.